Уласна, скажыце, чаму вось вам здаецца, што гэтая шуміха ў сродках масавай інфармацыі яна прызваная толькі адцягнуць увагу беларусаў і ад чаго яна павінна адцягнуць увагу нашых суайчыннікаў? Ну, давайте шчыра паглядзім на сітуацыю. Сёння і учора толькі ўсе сродкі масавай інфармацыі прысвячаюць увагу менавіта гэтым заявам чалавека, які лічыць сабе кіраўніком Беларусі, аб тым, што планаваўся тэрарыстычны акт, дзяржаўны пераварот, які меў на мэце ліквідаваць яго і члену яго сям'і. І гэта галоўная навіна. Але мы забыліся пра тое, што ён сказаў на пачатку. Тое, што ён плануе падпісаць вельмі важны дэкрэт за часаў яго праўлення 25 гадоў. І трэба таксама ўзяць пад увагу, што гэта ўсё адбываецца напярэдадні візіта Лукашэнкі ў Маскву 22 красавіка, якое было абвешчана. Гэта ўсё адбываецца пасля візіту Мішусціна, прэм'ер-міністра Расійскай Федэрацыі, пасля заяваў пасла Беларусі ў Расіі Семашкі аб тым, што ў красавіку павінны быць падпісаныя дарожныя карты. Мы разумеем, што зараз ідзе вельмі актыўны гандаль і гандаль з суверэнітэтам Беларусі. І менавіта гэта ўсё, як мне падаецца, хутчэй за ўсё такі прапагандысцкі сцэнар, які выкарыстоўваюць спецслужбы дзеля таго, каб адцягнуць увагу ад галоўнага, што будзе адбывацца ў Маскве. Зразумела, што мы, на жаль, усе не маем інфармацыі, усе мы спекулюем, але ўсё ж такі мы, беларусы, павінны звярнуць на увагу менавіта на гэта, што Лукашенко сёння з'яўляецца нелегітымным кіраўніком дзяржавы, што беларусы не давалі яму мандату падпісваць якія-небудзь міжнародныя дамовы, увогуле прымаць юрыдычныя дакументы, якія будуць абавязковымі да выканання для нашай дзяржавы. Таму ўсё, што ён падпіша ў Маскве, гэта будзе азначаць толькі яго подпіс як грамадзяніна. Што тычыцца наступстваў юрыдычных міжнародна-прававых гэтыя дакументы не павінны мець. І мы таксама павінны аб гэтым вельмі дакладна, вельмі канкрэтна заявіць. Ён можа падпісаць адзін дакумент, і гэты дакумент аб яго адстаўцы. Вось гэта, я думаю, чакае міжнародная супольнасць, і гэта перадусім чакае беларускі народ. Зразумела, што наступны элемент... Прабачце, я магу запытацца, а чаму вы думаеце, што менавіта тое, што абвяшчае Александр Лукашенко, тычыцца падпісання ў Маскве нейкіх дакументаў, можа, здачы суверэнітэту? Чаму, напрыклад, не адыход ягоны з пасады, бо ён абяцаў Пуціну і зараз ляціць, вось падпіша дэкрэт і паляціць, так? Усе так кажуць. Хтосьці яшчэ ў інтэрнэце ўвогуле версію прыдумвае, што, напрыклад, будзе палітычная амністыя. Лукашенко падпіша, усіх выпусціць, і тут падыходзіць гэтая фраза ягоная, але ў іх не атрымаецца, ён сказаў. Маўляў, я іх выпушу, але нічога ў іх больш не атрымаецца. Чаму вы думаеце, што менавіта вядзецца гаворка пра Маскву і пра здачу суверэнітэту? Таму я вам сказаў, што ўсе мы спекулюем, і ўсё ж такі для мяне, як для грамадзяніна Рэспублікі Беларусь, як палітыка, галоўнай пагрозай на сённяшні дзень, якую можа скарыстаць і сілу, якую можа скарыстаць Лукашенко, які захапіў уладу, гэта пазбавіць нас незалежнасці, часткі суверэнітэту, падпісаць дакументы, якія будуць мець лёсавызначальны характар для беларусаў сёння і на заўтра. Таму вось менавіта гэта мы павінны ацэньваць. І яшчэ раз сказаць яму напярэдадні, што ён не мае права без згоды беларусаў, і гэты сігнал мы павінны выслаць таксама ў Расійскую Федэрацыю, як беларускае грамадства будзе прымаць падобныя дакументы. Што тычыцца палітвязняў, зразумела, гэта будзе вельмі добра, калі ён адпусціць 1000 палітычных вязняў у беларускіх турмах. Вы верыце ў гэта? Я, на жаль, не веру. Мы кажам, што для нас вельмі дарагое жыццё кожнага чалавека, які знаходзіцца ў турмах. І мы ставім перадумову вызвалення ўсіх. Таксама мы ставім умову, каб яны увогуле не лічыліся злачынцамі. Гэта таксама рэабілітацыя гэтых людзей, перапыненне масавых рэпрэсій. Гэта ўсе умовы, якія прыняў беларускі народ. І мы ад іх не адойдзем ніколі. Так што пагроза самая галоўная, гэта зноў-такі, я кажу, гэта могуць быць толькі меркаванні. Калі ж ён падпіша дэкрэт, што ён больш не прэзідэнт, ну я думаю, што мы будзем все разам святкаваць. Пра што ж тут тогда мы дыскусію вядзем, разумееце? Наступнае, што ён хоча адцягнуць увагу. Ад 9 мая мы ведаем, што беларусы хочуць адсвяткаваць гэтае свята. Гэта наше агульнае свята, якое нас аб'ядноўвае ўсіх. І гэта не яго свята, і не ён нас запрашае туды. Гэта наше дзяржаўнае свята, нашых дзядоў і прадзедаў, якія ваявалі, змагаліся. І мы на гэтым свяце, гаспадары, мы будзем аддаваць павагу тым, хто змагаўся